Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне з нашай паліталагіняй, эксперткай стратэгіі і аналітыкі, міжнароднай сакратаркай з адзіночання беларускіх студэнтаў Алінай Харысавай. Добрый дзень, Аліна. Прывітанне, Зміцер. Ну что ж, расскажите мне, у ваших заходніх Еўропах якая навіна зараз самая абмяркоўваемая за апошнія дні? З Беларусю звязаная? Давай увогуле спачатку. Напэўна, няма такого, просто ёсць некаторыя рэчы, якія на паверхні. Добра, што на першых старонках заходняй нямецкай прэсы зараз? Про Трамп, про Иран, про Израиль, про Украину. Все подряд. Але з Беларусі няма нічога звязанага, ось які цікавы момант. Так, слухай, як же ж так? А візіт Ціхановскай у Кіев? На жаль, пакуль што няма, але я думаю, што хутка, я спадзяюся, што хутка з'явіцца, таму што тое, як адбываецца сустрэча, вось нават прямо перед нашай сустрэчай тут з'явіліся гэтыя навіны, як Зеленскі пажартаваў над Лукашенко. Я думаю, што такое варта дадаць кудысьці ў прэсу, гэта дакладна. Слухай, ну вот давай, можа быть, з гэтага і пачнем. Скажы мне, ласка, ўсё ж таки, як ты, ну і як ввогуле эксперты на захадзе ацэньваюць прычыны і падставы для таго, што з боку Украіны, Кіева, там Зеленскага, Сырскага, там Мадзяра, таго ж самага, міністра замежных спраў Сібігі, столькі увагі надаецца апошнім часам Беларусі і пагрозы з боку беларусаў. Вот гэты ўзровень пагрозы, як он спрымаецца? Вераць у яго, не вераць на захадзе? Ну, яго дакладна вераць, гэтаму пацверджанне з'яўляецца званок Макрона. Гэта ўсё пачало адбывацца з-за таго, што Украіна па сутнасці дапамагае прыцягнуць увагу да гэтага. Таму што дагэтуль шмат было і аналізу з боку беларускіх розных арганізацый наконт таго, як расійская вось гэтая мілітарная машына, ваенная машына, як яна працуе ў Беларусі і колькі небяспекі яно насамрэч стварае Еўропе. Але калі мы аб гэтым крычалі, нас не тое, каб занадта слухалі. А калі гэта ўсягнулася Украіна, і там вось адбыліся ўнутраныя змены, прыйшоў Буданов, і ён больш увагі таксама надае Беларусі. Пачаліся вось гэтыя мовы з боку Зеленскага, з боку Сібігі наконт таго, што яны запрасілі Ціхановскую, і у той же самы час Зеленскі па ўсіх там магчымых каналах кажа пра тое, што з Беларусі можа штосьці адбыцца. Што Беларусь рыхтуе там свой нейкі напад на Украіну, што Расія хоча ўцягнуць Беларусь ці тэрыторыю Беларусі зноўку, ці Беларусь агулам у гэты ваенны канфлікт больш, чым гэта ёсць зараз, то бок напрямую. І менавіта з-за гэтага, з-за таго, што Зеленскі ўсё ж такі зараз, што кажа Зеленскі і украінскія ўлады, яно стаіць на павестцы дня, гэта тое, да чаго прыслухоўваюцца ўсё ж такі больш, чым да таго, што кажуць беларускія дэмсілы, Святлана Ціхановская. І гэта нам дапамагло, гэта нам спрацавала на карысць, і тое, што зараз вось гэтую павестку наконт небяспекі, па-першае, небяспекі, якую стварае Расія на тэрыторыі Беларусі для Еўропы, і па-другое, пра тое, што трэба раздзяляць людзей і рэжым, кажуць не толькі дэмсілы, але яшчэ і Украіна. Гэта і дапамагло нам прыцягнуць увагу да Беларусі, і гэта чаму у Еўропе больш зараз звяртаюць увагі на гэтае пытанне. Мы да украінскай тэмы і візіта яшчэ звернемся. Ты ўзгадала, давай вот все ж таки закранем гэтую тэму, твоё бачанне экспертаў на захадзе, потому что шмат ужо абмяркоўвалі, спрабавалі зразумець, што ж стала нагодай для званка Макрона у нядзелю Лукашенку. Няўжо вось выключна тое, што там праходзілі вучэнні, там што пагроза ваенная, ці яшчэ што, потому что ёсць меркаванне, што шырэй трэба глядзець на гэты званок, і можа быць ён звязаны з жаданнем ЕС распачаць перамовы з Пуціным, і тут на табе тут цэлы гатовы пасярэднік, который вот как бы нават Трамп яго скарыстаў у сваіх мэтах і гэтак далей. То бок, што стаіць, вот як яно бачыцца гэты званок?
Мандат Макрону ЕС не даваў на тое, каб прадстаўляць у гэтай размове цэлы ЕС. То бок гэта была ініцыятыва выключна Макрона. Але калі паглядзець на яго ролю агулам у міжнароднай палітыцы і як ён сябе паводзіў у мінулых нейкіх такіх крызісных сітуацыях, то ён даволі часта праяўляе ініцыятыву ў такіх сітуацыях. І калі узгадаць, калі апошні раз Макрон тэлефанаваў Лукашэнке, гэта было ў лютым 22 году. То бок гэта даволі добры паказчык, чаму Макрон можа тэлефанаваць. Ён проста ўзяў сабе ролю вось такога перагаворшчыка і таго, хто паспрабуе неяк на вось такіх чалавечых нотах наладзіць нейкую камунікацыю, каб проста папярэдзіць, што не трэба эскалаваць сітуацыю, эскалировать сітуацыю. Плюс да таго не трэба ўсё ж таки забываць, што Макрон вельмі добра сябруе з Зеленскім, у яго вельмі добрыя адносіны з украінскімі ўладамі, таму гэта мной успрымаецца чыста ў гэтым кантэксце, у кантэксце таго, што Макрон занепакоены таксама тым, што Зеленскі кажа пра наступ з Беларусі. І гэта цалкам верагодны сцэнар, як я лічу, і як шмат хто тут таксама на захадзе лечыць, таго, што я чытаю там з міжнароднай прэсы таксама, проста меркаванне такое, што калі ў 22 годзе ўжо было магчыма тое, што з беларускай тэрыторыі напалі, то зараз гэта як мінімум магчымы варыянт таго, як могуць развівацца события. Таму што зараз Расія, яна эскаліруе свой напад на Украіну. Яна папярэджвае амерыканскіх дыпламатаў, амерыканскія ўлады, каб яны эвакуавалі сваіх прадстаўнікоў у Кіеве. Яна папярэджвае ЗША аб тым, што яны зараз будуць вельмі моцна бомбіць Кіев. І у гэтым усім сцэнары я думаю, што проста адчуваецца, што Расія адчувае, што зараз хутка нейкія там перамовы могуць адбыцца, ці зараз ужо можа быць там замарозка нейкага канфлікта, тому што гэта ўжо да таго ідзе, што сітуацыя на фронце не развіваецца на карысць Расіі. І яны просто думаюць, ўключым усе свае мощнасці, выкруцім на максімум і пачнем нападаць на Кіеў, бомбіць просто як апошні раз. І ў такім сцэнары цалкам верагодна выкарыстанне беларускай тэрыторыі. І ўсе тут на захадзе ў Еўропе таксама гэта разумеюць. Яны разумеюць, што ім гэта не на карысць, калі Беларусь будзе цягнута напрямую у гэты канфлікт. І у такой сітуацыі как бы зразумела, што Захад хоча пазбегнуць гэтага канфлікту любымі метадамі. А любыя метады якія? Можна рыхтавацца да вайны, можна вытрачваць больш грошай на сваю абароназдольнасць, а кому хочется платіць больш на абаронку. Рюте выступіў з прапановай 0,25% накіроўваць да падтрымку Украіны і заблакавалі яго гэта рашэнне. Так лагічна тады, давайте дамаўляцца, давайте з Пуціном там. Не тое, каб дамаўляцца, але хаця б проста паспрабаваць вось Лукашенко паразмаўляць і папярэдзіць яго, што лепш не трэба. Але захад, еўрапейскі звяз, яны робяць і адно і другое. Яны рыхтуюцца і да ваеннага развіцця гэтай сітуацыі, да эскалацыі ваеннага канфлікту. Яны нарошчваюць таксама абарону, яны спрабуюць падтрымліваць як могуць Украіну на тым узроўні, на які яны там здолелі дамовіцца. Але ніхто не замінае патэлефанаваць Макрону, вось так, як яго менавіта ініцыятыва, ніхто не замінае патэлефанаваць і проста паспрабаваць хаця б паразмаўляць. Таму што ўсё ж такі любая эскалацыя, любая вайна, яна базуецца на тым, і ваенная прапаганда, яна базуецца на тым, што трэба паказаць людзям, што вось яны дзесьці далёка, яны не людзі, яны настолькі ад нас адрозніваюцца, у іх усё, няма ніякага, у людзей губляецца адчуванне таго, што ёсць нейкі аднолькавы чалавечы базіс ува ўсіх людзей, дзе б яны не знаходзіліся. І калі еўрапейцы не размаўляюць з Лукашенко у гэтай сітуацыі, з тымі прадстаўнікамі, з тымі, хто развязвае вайну, то вельмі лёгка сказаць, што гэтыя людзі на захадзе, яны хочуць, каб мы ўсё здохлі, яны нас не любяць. А калі тэлефануе Макрон і кажа, слухайце, мы разумеем, што сітуацыя эскалуецца, давайте мы паспрабуем неяк ўсё ж такі
зрабіць так, каб Беларусь не была ўцягнута, як пра гэта кажа папярэджвае нас зараз Украіна. То ну і неяк адчуванне такое, што ага, яны з намі размаўляюць і ўжо у людзей нават якія даведаюцца пра гэтую размову у Беларусі, яны падумаюць, ага, яны хочуць міру, яны напэўна не хочуць нас усіх тут знішчыць. Магчыма, там не толькі фашысты і нацысты. Ось. Ну але з іншага боку, калі глядзець, калі ўсё ж таки зразумеем, што ёсць пэўная пагроза, мы гэтага не хочам, давайте угаворым там і пернікам і бізуном пагражаючы там ці прапаноўваючы, што это самае, давайте вы ўсё ж таки не будете увязываться, давайте вот как-то, чтобы ўсё было хорошо, красиво. І ў гэтую логіку вельмі добра кладзецца тэзіс: ну не трэба змагацца з Лукашенком, за беларусаў трэба змагацца, а з Лукашенком не трэба. Ну і нормально, калі з ім не змагацца, калі з ім дамаўляцца, ён і да агрэсіі не далучыцца, ён как бы пачне там гандлявацца і прадаваць чарговую порцыю палізняволеных за нейкія плюшки. Слушайте, ну, мы занадта шмат сэнсу надаем слову дамаўляцца. Дамаўляцца, тое дамаўляцца, супраць якога выступае пэўная частка дэмакратычных сілаў, і я ў тым ліку, гэта тое дамаўляцца, калі мы ідзем і кажам, ага, мы можам наладжваць усе сувязі з беларускім рэжымам, зняць усе санкцыі, і там вы вызваліце палізнявольнік, пасля новых набярэце, ну, да, ну, нормально, затое гэтых вызвалім, затое у нас будзе там Беларусь рабіць, ну, як Азербайджан сталі, там будуць палізняволеныя, але будзе рабіць выгляд, што яна вось у гэтай... Але ціхенька так, пра іх ніхто не ведае. Усе тотальныя парушэнні правоў чалавека, але затое ёсць там гандаль з еўрапейскім звязам, так? Гэта адное дамаўляцца. Іншае дамаўляцца, якое я лічу, што цалкам прымальнае, гэта проста нармальны, вось, ну, чалавечы дыалог. Вось як зрабіў Макрон, ён жа нічога не прапановаў, ён не зняў ніякія санкцыі. Ён проста патэлефанаваў і папярэдзіў, сказаў, што лепш гэта рабіць не трэба, таму што мы разумеем, што на вас там ёсць ціск з боку Расіі, але вам-то будзе горш з гэтага, там што мы рыхтуемся да такога сцэнара, і мы падтрымліваем Украіну, будзем яе падтрымліваць. І калі вось гэта проста, ну, вось такія ўзаемаадносіны, калі вы калі вы пакідаеце хаця б нейкі канал, каб выказаць свае думкі, каб выказаць аднаму адносіны да пэўных зменаў у краіне, якія адбываюцца, гэта нармальны дыалог, я лічу, таму што калі зусім не застаецца ніякіх каналаў сувязі, гэта найгоршы сцэнар развіцця событий. Добра, давай у працяг трошку гэтай тэмы. Пытанне ад Вожыка Патрыёта. Амерыканскі трэк і зрух у адносінах дэмсілаў і кіраўніцтва Украіны. Яны супярэчаць адно аднаму ці не? Бо ёсць галасы тых, хто настойвае на агульным падыходзе добрага паліцэйскага. На агульным падыходзе добрага паліцэйскага у сэнсе, што ну у сэнсе, што вот ёсць добры паліцэйскі Коул, это самае, кіраўнік добрага паліцэйскага участка, які рэпрэзентуе ўсю паліцэйскую сістэму Дональда Трампа, і ёсць злыя паліцэйскія Еўрасаюз. Ну, а у чым замінае трэк Украіны? То бок ён атлічна ўпісваецца ў гэты сцэнар, у гэты фрэйм, і ён, ну, Украіна, яна тут стаіць больш на баку еўразвяза. Ну, яна-то стаіць, але ёсць у нас, і ты узгадывала, ёсць значная ўжо частка прадстаўнікоў дэмсілаў, якія настойваюць на тым, што усе павінны стаць добрымі паліцэйскімі. Ну, умоўна, прасцей кажучы, Евросоюз повинен как бы стать у фарватары ЗША и вести такую же самую политику. Ну, мне падаецца відавочна, што украінскі трэк, украінскае бачанне гэтай сітуацыі, яно не прытрымліваецца гэтай пазіцыі. Яны не хочуць весці перамовы з Лукашенко ў ніякім выглядзе, і гэта супер бачна па прамовам Зеленскага нават падчас гэтага візіту. Не ведаю, ці вы бачылі ці не, там ён патроліў Лукашенко вельмі добра, літаральна перад эфірам былі навіны, дзе ён сказаў, што Лукашенко сказаў, што ўжо час, каб
беларускі то украінскі прэзідэнт сустрэліся, вось прыехала до нас Светлана Тихановская. Вось і гэта вельмі добра ўпісваецца ў гэты фрэйм, то што Сібіга заяўляў, што ён таксама яны не будуць весці перамовы з Лукашенко, там што ім ёсць з кем размаўляць наконт Беларусі, гэта Светлана Тихановская, і тое, што яны прыцягваюць, самі спрабуюць больш і больш прыцягнуць Лукашенко да адказнасці, то бок яны наклалі самі персанальныя санкцыі не так даўно ў гэтым годзе, на пачатку гэтага года. І яны таксама ўзялі, ну, яны таксама адна з тэмаў перамоваў зараз з Тихановскай, гэта былі санкцыі менавіта на рэжым. Гэта было прыцягненне рэжыма да адказнасці за дапамогу з вывазам украінскіх дзяцей праз тэрыторыю Беларусі і гэтак далей. То бок Украіна вельмі выразна паказвае, што яна не прытрымліваецца вось гэтага трэку, які прапаноўваюць пэўныя прадстаўнікі сілаў пра дыалог з Лукашенко, пра там зняццё санкцый і ўсё астатняе. Яна паказвае, што яна раздзяляе рэжым і людзей, яна паказвае, што яны хочуць прыцягнуць рэжым да адказнасці, што яны не хочуць размаўляць з Лукашенко і што яны хочуць бачыць менавіта такіх саюзнікаў, як вось беларускія дэмсілы. Па слядах маёй учорашняй размовы ў эфіры з Аркадіем Мошасам «Зови мяне просто Джек» піша: Мошас учора сказаў, што Коул больш не прыедзе, вызваленні закончаны, Европа на перамовы не пойдзе. Што гаворыць Харрисова? Мечтает, переговоры не просто забуксавалі, іх не будзе. Все ж таки, што кажа Харрисова? Ацэнка якая? Таму што не ведаю, глядзела ты, не глядзела ўчорашні эфір з Мошасам, але Аркадий перакананы, што не просто так там захварэў Коул, там ці яшчэ што-нибудь такое здарылася звычайнае, што перанеслі візіт, а ён перакананы, што Трамп просто страціў цікавасць да гэтых перамоваў з Лукашенком, што яму трэба ад пачатку была і цяпер трэба big deal, вялікая сделка, вялікая перамога, а не вот это вот все непонятны нейкі гандаль. Для нас ён вельмі важны, людзі выходзяць на сцэну, але для Трампа не. І, маўляў, яму ўжо надакучыла гуляцца, тым больш, што застаецца Іран, невырашаная праблема, Армузская протока, выбары у ЗША, для якіх трэба перамогі, а тут іх не здабудзеш. Так што кажа Харрисова з гэтай нагоды? Я згодная з тым, што Трамп ён страчвае цікавасць і не толькі да Беларусі, але і да Расіі з Украінай, да вырашэння гэтай сітуацыі, таму што у яго больш увага пераключылася зараз на Іран. І унутрашняя таксама дыскусія ў Амерыцы, яна зараз больш пра Іран. Там вельмі мала кажуць зараз пра Украіну і Расію. Гэта стала такой унутрашнім расколам сярод рэспубліканцаў таксама. Яны абмяркоўваюць, ці яны за гэтую там аперацыю ў Іране ці не, і таму зараз усе намаганні ўнутры Амерыкі, яны збольшага накіраваны на тое, каб паўплываць на вось гэты дыскурс. Таму сітуацыя ў нашым рэгіёне, яна агулам выходзіць з поля ўвагі. Я думаю, што ўсё ж такі з-за таго, што у трампаўскай адміністрацыі у іх былі пэўныя поспехі на беларускім трэке, гэты трэк ён можа аднавіцца. Гэты трэк можа аднавіцца хутчэй за ўсё з іншым прадстаўніком, таму што Коул ён выказваў свае, ну, так скажем, пазітыўныя адносіны праз сацыяльныя сеткі ў бок Светланы Тихановскай ўжо пасля гэтых навінаў. Таму я думаю, што ён не будзе тым чалавекам, які ён працягне, але, ну, паглядзім. Я думаю, што гэты трэк ён можа аднавіцца, але сапраўды Трамп ён вельмі хутка страчвае цікавасць, пасля можа вельмі хутка зноўку яе здабыць. Таму наша задача тут гэта ўплываць проста на тое, каб яму паказаць, якая яму будзе ад гэтага карысць. Таму што сапраўды, ведаеце, шмат з кім, калі паразмаўляеш нават там з беларусаў, яны могуць вельмі негатыўна ставіцца да адміністрацыі Трампа. Яны могуць вельмі негатыўна ставіцца да рэспубліканскай партыі. Але яны ставяцца пазітыўна да таго, што Трамп вызваляе людзей,
дапамагае з вызваленнем гэтых людзей, і ну гэта можа для яго быць гуляць на карысць таксама. Вось. Ось панначка піша, калі ідзе абвастрэнне на мяжы і відавочна уцягванне Беларусі глыбей у вайну, якія могуць быць перамовы. Ну і сапраўды мы тут бачым яшчэ не толькі допіс Коула про тэлефонную размову з Ціхановскай. Мы бачым і рашэнне Трампа аб працягненні санкцый у дачыненні да лукашэнкаўскага рэжыму, да Лукашэнкі. Мы бачым заявы міністра замежных спраў Літвы про тое, што санкцыі ў дачыненні да беларускага калія як мінімум будуць працягнутыя ну найменш да лета 27-го года. То бок якія перамовы, які сэнс, што выгандляваць яшчэ магчыма? Ну для нас магчыма выгандляваць людзей, каб яны выйшлі на волю, а таму боку ну што яшчэ Трамп можа прапанаваць Лукашэнку, калі наўздагон не будзе ісці зняццё еўрапейскіх санкцый? Ну, як мінімум сустрэчу, гэта ж была вельмі вялікія размовы былі пра тое, што Лукашенко хоча сустрэчу з Трампам, і мне падаецца, што гэта быў бы вельмі добры крок наступны, таму што гэта для США амаль што нічога не каштуе, а для нас гэта ўсё ж такі жыцці людзей. Вось гэта трэба ставіць там да конт наступных перамоваў, калі яны адбудуцца, я лічу. І ўсё ж такі США яны могуць уплываць на Еўропу. І я думаю, што гэта будзе у рэжыма ёсць спробы на тое, каб паўплываць на ЗША, каб яны паўплывалі на Еўропу пры ўзняцці гэтай санкцый. І вось менавіта тыя, хто кажа пра перамовы Еўропы з рэжымам, яны трохі збіваюць вось гэтую павестку, таму што яны рэжыму паказалі, што гэта магчыма. Таму што спачатку не было нават размоваў пра зняццё нейкіх еўрапейскіх санкцый, то бок гуманітарны трэк вялі чыста амерыканцы. І рэжым трохі пачаў круціць носам, ўжо калі пэўная частка дымсілу сказала пра тое, што трэба, напэўна, яшчэ Еўропе далучыцца да перамоваў. Ну так, Вожык кажа, сустрэча напрыканцы тэрміна Трампа, гэта будзе цікава. Ну, тут пэўны, конечно, ёсць сарказм. Ну, слухайте, у пэўнай сітуацыі ты сустракаешся з цэлым прэзідэнтам ЗША. Хай у яго на момант сустрэчы ўжо і тэрмін амаль скончыўся. Хай у яго і ўзровень даверу ад амерыканскага грамадства будзе ну там блізкі да нуля. Але ж вот ты ж как бы сустракаешься з цэлым прэзідэнтам, как бы мае значэнне. Тут трэба паглядзець з боку ЗША, ці Трамп захоча неяк вось гэтую праекцыю рабіць, што ён, як прадстаўнік рэспубліканскай ўсё ж такі партыі, перад выбарамі, што будзе ўплываць на рэпутацыю ўсёй партыі, захоча сустракацца з прэзідэнтам, які дыктатар. То бок тут ці патрэбна амерыканскай прэсе, там рэспубліканскай прэсе гэта выкруціць як супер нейкае дасягненне, што магчыма, яны умеюць гэта рабіць. Про тое, што вось Трамп там нарэшце наладзіў дыялог з тым, што там дамовіўся аб тым, што штосьці там будзе паляпшацца, што ён такі гуманітарны нейкі жэст зрабіў. І калі ў яго так атрымаецца, то гэта будзе для яго на карысці, для рэспубліканскай партыі на карысць. Вось. Добра, давай яшчэ звернемся да іншага боку. Слухай, ты можаш патлумачыць, чаму ўсё ж такі, ну вот кажуць, ну хто такая Ціхановская? Яна нідзе нічога не вырашае, ні ў Беларусі не вырашае, ні там за мяжой. Ну вот ездзіць сабе, вот і ездзіць, сустракаецца. І тут раптам выскаквае пасля прыезду Ціхановскай у Кіеў цэлая прадстаўніца расійскага МЗС і у стылі свайго местачковага імперыялізма пачынае указваць і каментаваць, куды Ціхановскай паехаць, куды Ціхановская не ехать. Ну, можно, конечно, спытаться, табе якое дело? Вот русский корабель бачыш вперед, але чаму вот выкликала такую реакцию? Что так узбудзілася Захарова? Ну, па-першае, калі хтосьці выказваецца, гэта ўжо паказвае, што іх гэта цікавіць, іх гэта бянтэжыць. І вось было вельмі добра у вас выказванне, што
вельмі паказваецца імперскасць у гэтым выказванні. То бок яны сочаць да Беларусі як за часткай ужо Расіі. І з-за гэтага яны ўспрымаюць Ціхановскую, ўспрымаюць Дамсела як сваю як пагрозу да свайго рэжыма. І гэта таксама не таямніца, што там у 20-м годзе Расія дапамагала Лукашэнке ўтрымацца і зараз дапамагае ўтрымацца на сваім троне, таму што яны разумеюць, што калі у Беларусі адбудуцца нейкія змены, гэта можа паўплываць на ўнутранюю сітуацыю ў Расіі. Таму што там усё ж такі ёсць ўжо, канешне, менш, чым у 20-м годзе, але там ёсць пэўная частка людзей, якія супраць гэтага рэжыма. Яны маглі таксама збунтавацца, таму гэта ўспрымаецца як свая вось лічная пагроза. І дарэчы, вельмі цікавае выказванне у Захаравай, таму што яна сказала, што вось патрэбна было паехаць туды ў Луганскую вобласць, каб паглядзець на тое, якія наступствы бываюць, калі нейкія групы спрабуюць як там было змяніць рэжым, і што яны ператвараюцца ў тэрарыстычныя групоўкі. Я прачытала гэта і думаю, як же гэта добра кладзецца на тлумачэнне таго, што адбываецца, але з іншага боку, не з таго, што яна мела на ўвазе, а з таго, што Расія паспрабавала Так, штосьці здарылася сепаратыстам накіраваць туды сваіх людзей, каб яны у выніку. все ўжо нормально. Так, Ты подвісла я прапаў. часова зараз, да, вярнулася. Добра, на якім я моманце скончыла? Я быў у такім шоку, што ты подвісла, што нават не засяродзіў увагу. Так, добра. Гэтая Захарова, яна сказала вельмі цікавае выказванне было, таму што яна сказала Ціхановскай паехаць у Луганскую вобласць, каб паглядзець на тое, што бывае, калі вось нейкія групоўкі людзей спрабуюць захапіць уладу, спрабуюць змяніць рэжым, і пасля гэта ператвараецца ў тэрарыстычныя групоўкі, але тэрарыстычныя дзеянні. Але я вось думала, калі гэта чытала, што наколькі ж добра гэта тлумачыць сітуацыю, тлумачыць тое, што адбывалася там на Донбасе, але проста з іншага боку. Таму што, па сутнасці, групоўкі, якія спрабавалі змяніць рэжым, гэта былі сепаратысты, якіх там накіраваліся, падтрымоўвалі з Расіі, і ў выніку гэта прыйшло да таго, што тэрарыстычныя атакі зараз вядзе Расія і на гэтых тэрыторыях, і не толькі. Там той же самы Арешнік, ён упаў ля Донецку. Вось. І, ну, канешне, тое, што яна... Па-першае, гэта супер недыпламатычна тое, што яна так выказваецца, але гэта ў стылі ўсё ж такі Захаравай, якая дыпламатія ў Расіі, якая Расія, такая і дыпламатыя ў Расіі. І, канешне, гэта паказвае тое, што іх сапраўды гэта хвалюе, тое, што ты паехала Ціхановская. Што цікава, што прапаганда, яна не занадта шмат кажа пра гэта. Яна спрабуе абысці гэтае стараной. Але вось пэўныя такія фрікі, яны могуць выказвацца. То бок вось Захарова, ці, напрыклад, бог ты мой, вылецела з галавы, ЛДПБ, як яго? Гайдукевич. Вось, Гайдукевич выклаў відос таксама, дзе ён тлумачыць, што адбываецца, чаму Ціхановская прыехала ў Кіеў, і гэта цалкам проста хейт, то бок ніякай аналітыкі там у іх няма, яны не паказваюць гэта па тэлебачанні асабліва, ці паказваюць толькі вось праз выказванне нейкіх фрік людзей. І, ну, канешне, гэта проста для іх страшна. І яны ніколі не пакажуць там выказванне Зеленскага пра прэзідэнта, таму што для іх гэта, ну, іх проста падгарае, для іх гэта успрымаецца як абраза. І наадварот будуць спрабаваць там перакрыць нейкія каналы дасягу да гэтай інфармацыі, я ўпэўнена, таму што ўсё ж такі гэта пагроза да рэжыму і да Масквы ў тым ліку. Ось. Аліна, ўсё ж таки, ведаеш, у адрозненні ад мяне табе малако, відаць, даюць за шкоднасць, звязаную з прачытаннем таго, што пішуць прапагандысты. Таму, можа быть, ты адсачыла, таму што я не сачыў, на шчасце. Як прапаганда адрэагавала лукашэнкаўская, найперш, вот мы кажам пра ўсё ж таки прадстаўніцу, элітную прадстаўніцу расійскай прапаганды Захараву, а лукашэнкаўская прапаганда як адрэагавала на гэты візіт, ці ніяк?
Ну, вось як я і кажу, яны не занадта шмат пра гэта кажуць. Яны спрабуюць абысці гэта, таму што мне падаецца, што няма нармальнай стараны нармальнага боку, з якога можна падысці, каб гэта паказаць выдаць неяк на карысць беларускаму рэжыму. То бок адзіны поінт, у якім я бачыла, як гэта препадносіцца, гэта тое, што вось глядзіце, ім патрэбныя грантадаўцы, ім патрэбныя ресурсы, і вось яны спрабуюць уже гэта выцягнуць яшчэ з Украіны. То бок гэта просто паказвае, што там ва ўкраіне не дзейнічаюць самастойна, гэта просто там лялькі, якія кіруюцца захадам, і вось Ціхановская такая ж самая прыехала в Украіну. Гэта адзіны такі наратыў, які я бачыла пра гэта. Але просто гэта амаль што адначасова здарылася з званком Макрона, і таму спрабуюць гэтай нагодай перабіць просто ўсё тое, што зараз адбываецца ў Украіне. Спрабуюць паказаць, што вось гэта Макрон па сваёй ініцыятыве патэлефанаваў нашаму даражэнькаму прэзідэнту. І гэта паказвае, што з намі хочуць будаваць кантакты. Еўропа нарэшце выходзіць з намі на кантакт, і вось гэта наратыў, пра які таксама было ў вашым пытанні, што Макрон, магчыма, там прадстаўляе ўвесь еўрапейскі саюз. Я разумею, што было такое правакацыйнае пытанне. Прадстаўляе ўвесь еўрапейскі саюз, і магчыма, увесь еўрапейскі саюз хоча выходзіць зараз на кантакт з Лукашенко. Вось гэта той наратыў, які зараз прапаганда паказвае, што на яе, на вось Ціхановскую не глядзіце, і яна вось прыехала да гэтых там украінцаў, якія таксама захадам кіруюцца. Але сам захад, сам Макрон, ён тэлефануе нашаму прэзідэнту сам, каб з ім паразмаўляць. Аб чым? Ці аб пагрозах, якія Беларусь стварае ўсяму еўрапейскаму звязу, пра гэта не прынята казаць на беларускім тэлебачанні, беларуская прапаганда такое замоўчвае. Галоўнае выдаць тое, што аж такая легітымнасць, што Макрон сам тэлефануе. Вожык патрыёт піша, відаць яшчэ адзін, якому малако там дзесьці перападае на халяву за шкоднасць, глядзіць за гэтым усім. Піша: ТАСС ледзь не падавілася, 10 допісаў заўчора пра Ціхановскую. Слухай, мяне тады гэта здзіўляе. ТАСС, не беручы іншыя там расійскія там ресурсы, якія, мне так падаецца, не маглі абмінуць, раз ТАСС не абмінае, то і яны гэтую тэму пушыць гэтую тэму. Лукашэнкаўская прапаганда маўчыць, там ці то не ведае, што сказаць, ці там не звяртае ўвагі, там типа і ці яшчэ што-небудзь. То бок, а тут працуе як? Калі нешта там нязручна ці не можа сказаць Путін і пуцінская прапаганда, то гэта прамаўляе там Лукашенко пры падтрымцы тура. А калі наадварот, то как бы вот так адзін аднаму дапамагаюць, ці як гэта працуе? У нас Ціхановская у Беларусі, яна вось як калісьці быў Навальны. Гаспажа, гэта вось домахазяйка, котлетніца, як яшчэ яе толькі не называюць там на тэлебачанні, але яе нельга прадстаўляць вось у гэтым вобразе там чалавека, які вось на паўнамоцтвах прэзідэнткі, яна можа ездзіць у нейкія краіны, сустракацца з прэзідэнтамі і сапраўды прадстаўляць беларусаў і іх інтарэсы. Гэта ўсё патрэбна замоўчваць. Таму што у яе у прапаганды ёсць пэўныя вобразы, якая яна стварае для пэўных вось такіх лідараў беларускіх дэмсілаў. Таму казаць пра вось гэтае там дасягненне Ціхановскай просто не ўпісваецца ў гэтыя рамкі. Я думаю, што расійская прапаганда, яна просто у яе няма вось гэтых гайдлайнаў, якія раскідваюць па беларускіх медыа, таму што ў нас жа ўсе медыа, якія засталіся ў Беларусі, яны кантралююцца цалкам. І ў іх ёсць пэўныя рэчы, пра якія можна пісаць, пра якія нельга пісаць, пра якія можна пісаць, але толькі ў пэўным фармаце. І расійскія медыа, яны пад гэта не падпадаюць, таму яны могуць спакойна пра гэта напісаць. І я думаю, што калі б не было вось пэўнага кантролю беларускіх медыа, прыблізна ў такім жа фармаце, як у расійскіх медыа сёння гэта гучала б у беларускіх медыа. То бок гэта паказвае, наколькі вялікай пагрозай бачаць Ціхановскую. Слухай, і на завяршэнне так бы смешная такая сітуацыя.
про тое, як у Віцебска прыехалі прадстаўнікі Еўросаюза, там нейкія там быў там по бізнесу нейкі канферэнцыя, форум там ці што там яшчэ, і туды безумоўна, ну раз ёсць прадстаўнікі Еўросаюза, дыпламаты, ну як жа ж без прапаганды, яны ж не прапускаюць ніводнага такога мерапрыемства кшталту там кветкі на дзяды ў курапатах, калі ўскладаюць, і бягуць збоку і спрабуюць там нешта там распытаться у стыле про тое, что там думаюць наконт санкцый, калі пачнуць выдаваць тэрарыстаў, якія выступаюць супраць Лукашэнкі з-за мяжы, як ставяцца да Александра Григорьевича, ну і гэтак далей, гэтак далей. Ну і часовы павераны у справах Швецыі ў Беларусі Ларс Гунар Вігемарк патрапіў пад увагу Азаронка, вот той да яго цапляўся з гэтымі пытаннямі, што вы думаете про Александра Лукашенко, есть у нас тут демократия, нету демократии, санкции и все остальное. Ну и той кажучи, что там даючи зразумець, что размова скончаная, там типа там дакрануўся да яго да пляча, там ці пахлопаў по плячу, і той сказаў у стылі, я не ведаю, памятаеш ці не, было такая некалі гісторыя даўно там колькі гадоў, калі да адной чыноўніцы там на нейкім мерапрыемстве звярнуліся там жанчына, там сказали, на што яна аж взвілася і сказала: я не женщина, а заместитель министра. Так и тут, который сказал: я пропагандист, не надо меня по плечу похлопывать. Это уже патология? Это потом, ці, ну, мы яшчэ запытваемся пра гэта, калі мы пра Азарёнка кажам, мне падаецца уже відавочна даўно. Ну, я думаю, что гэта тычыцца і ўсіх астатніх вось прапагандыстаў і іх стаўленне, ну і как бы спробаў подлавіць заходніх дыпламатаў. Вот заходнія дыпламаты, як это ўсё ўспрымаецца на захадзе? Яны сходзяць по тонкаму льду вельмі, калі яны знаходзяцца ў Беларусі. Яны гэта разумеюць, тому што у іх ёсць камунікацыя са сваімі прадстаўніцтвамі, там, са сваім кіраўніцтвам у краінах, якія іх накіравалі ў Беларусь. І яны разумеюць, што ім патрэбна проста быць вельмі ціхімі ў Беларусі, каб проста не патрапіць ні ў якія не скандалы, каб іх не выціснілі з краіны, каб проста іх не ўспрымалі. Іх успрымаюць ворагамі, але каб не ўспрымалі яшчэ больш варожа. Менавіта вось гэта прапаганда, каб проста не была на іх прыцэлена. Таму яны спрабуюць проста вельмі асцярожна і ціха рабіць сваю працу, якую ім патрэбна рабіць, не выказваючыся пра там рэжым, пра што заўгодна, што адбываецца ў Беларусі, яны проста робяць сваю справу. Вось. Што адносна Азарёнка і адносна ўсіх гэтых прапагандыстаў, яны ну, зноў жа такі, вось гэта сітуацыя, яна паказвае, наколькі моцна яны спрабуюць лішыць нейкага сэнсу словы як дыктатура, прапагандысты, гэтак далей. То бок для іх гэта проста як тролінг над самімі сабой, але для людзей, для гледачэй гэта яны спрабуюць проста лішыць гэтыя словы сэнсу. Таму што яны кажуць: о, у нас у Беларусі тут дэмакратыя, а пасля яны кажуць: о, так мы ж самая вялікая дыктатура, хі-хі-хі, ха-ха-ха. Вось, таму ну, гэта проста зноў таки паказвае, як Азарёнак ставіцца да ацэнак сябе і як яму ўсё роўна, ці ён прапагандыст ці не, ён проста гне сваю лінію і насамрэч не займаецца ніякай журналістыкай. Вось. Что і не варта было нават даказваць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі у эфіры была паліталагіня і міжнародная сакратарка з адзіночных беларускіх студэнтаў, экспертка ў стратэгіі і аналітыкі Аліна Харысова. Дзякуй вялікі, Аліна. Шаноўнае гаспадарства, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі і яшчэ раз, калі ласка, вы бачылі інфармацыю, калі нету, ёсць на опісанні нашага стрыма пра просьбу аб дапамозе з боку сям'і Александра Міленкевіча. Калі ласка, паглядзіце, гаспадар Александр уже 8 месяцаў знаходзіцца на лячэнні. Сям'і патрэбна падтрымка і дапамога. Калі у вас ёсць такая магчымасць, то, калі ласка, далучыцеся і падтрымайце. Дзякуй вялікі загадзя ўсім. Дзякуй, Аліна. Жыве Беларусь.
Дзякуй, вечна. Яшчэ невялічкая рэклама. У адзіночання беларускіх студэнтаў выйшаў стан беларускай акадэміі за мінулы год. Таму ўсіх запрашаю паглядзець гэта. У нас ёсць спасылкі на нашых старонках, на нашым сайце. Вось вельмі карысная інфармацыя, штогод публікуем, і вось у гэтым годзе таксама апублікавалі. Дзякуй, калі ласка, кінь мне спасылачку, мы далучым у апісанні гэтага стрыма таксама, каб тыя, хто паглядзіць наш стрым, маглі паглядзець і гэтую вашу аналітыку. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы. Дзякуй, да сустрэчы.